ведаеце, калі Гайдукевич пашоў і апазіцыя заклікала сваіх прыхільнікаў ісці і прагаласаваць за Гайдукевича, і за Гайдукевича прагаласавала б шмат, я не зайздрошчу Олегу Сергеевичу. Я думаю, што Лукашенко гэта вельмі моцна не спадабаецца. І тады кар'ера яго пры Лукашенку вельмі моцна пойдзе на спад. Я ўвогуле магу прагназаваць, што Гайдукевича ўвогуле могуць не дапусціць. Таму што на фоне, скажем так, не вельмі маладога і не вельмі здаровага Лукашэнкі, энергічны, чымсьці харызматычны, Гайдукевич выглядае вельмі бойка. І гэта зноў жа нават без усякіх дзеянняў апазіцыі можа прывесці да таго, што пэўная частка людзей пачне за яго галасаваць. Глядзіце, у 2020 годзе Гайдукевич пайшоў на выбары, а потым раптам зняўся. Бо Лукашенко з Гайдукевичем працавалі на адным электаральным полі і яго прымусілі зняцца. Таму я не ўпэўнены, што Лукашенко дапусціць да выбараў нават Гайдукевича. Я думаю, што гэта будзе тэма вельмі доўгіх і цяжкіх развагаў у атачэнні Александра Лукашэнкі. Ці варта дапускаць Канападскую, бо адзін раз апёкшыся на Святлане Ціхановскай, паўтараць эксперымент таксама рызыкоўна, хаця не цяжка да канца зразумець поўную стратэгію, тактыку каманды Лукашэнкі. Я думаю, што пакуль яе дакладна і няма.